Працягваем наш рэйтынг беларускіх антыгерояў, то бок персанажаў, якія негатыўнейшым чынам паўплывалі на нашу гісторыю. Выпуск пра Сталіна ўжо ляжыць на канале. Паглядзіце яго, зрабіце ласку і падпішыцеся на нас, калі гэта для вас бяспечна. А сёння ёсць нагода паразмаўляць пра у нейкім сэнсе куміра спадара Кобы. Прапаноўваем гісторыю паталогіі Івана Жахлівага, якая стала хваробай грамадства, увайшла ў свядомасць і нават фальклор. Нагадываю, мы канал «Загляне сонцам». Давайте разгоним тейк, маўляў, улада мусіць быць жорсткай. Так, з пераборамі, але ж яна свая. І агулам так трэба. Спойлер, не трэба. Давайте адбіўку. Традыцыйныя падзякі нашай камандзе супорцераў. Калі я пісаў гэты тэкст, іх было 285. Вельмі круты паказчык. Хочацца дагнаць да 300, бо ўсё гэта матывуе і натхняе працягваць далей. Нагадваю, колькасць выпускаў залежыць менавіта ад вас. «Загляне сонца» цалкам народны праект, чым мы вельмі ганарымся. Усе адпаведныя інструменты ёсць у апісанні гэтага відоса. Давайте беларусіць разам, цяпер яшчэ і такім чынам. Часы Лівонскай вайны, пра якую, дарэчы, у нас была асобная серыя і якую мы просім вас паглядзець, калі вы яшчэ не. Генрык Штаден, немец-наёмнік, які стаў апрычнікам у Івана Жахлівага, піша наступнае. Пад Полацак вялікі князь падышоў з вялікім войскам і артылерыяй. Да лагеру да вялікага князя выйшла з гораду духавенства з крыжамі, іконамі, харугвамі, і горад здалі насуперак волі намесніка да войны. Вялікі князь выклікаў з гораду ўсё рыцарства і вайсковых людзей. Іх такім чынам раз'ядналі, а пасля забілі і кінулі ў дзвіну. З габрэямі, якія там былі, здарылася тое самае. Хоць яны і прапаноўвалі вялікаму князю шмат тысячаў фларынаў водкупу. Калі думаеце, што гэта замежнікі брэшуць, вось вам духоўнік Івана Грознага Афанасій, які ў 1563 годзе напісаў наступнае. Благочестивый царь и великий князь, подвижися со множеством силы своея, и шед вся древнее отечество, славный град Полтиск. И так мы живущих богоубийственных жидов в конечной пагубе предате. Ну, то бок, наши земли – гэта древнее отечество, старая спадчына, якая нібыта яму належала. Ну і тыпу Іван Жахлівы забраў сваё ў дужках. Што стала з габрэямі, напісана чорным по белому – пагубе предате. Тое самае і з немцамі-лютаранамі, лютаворамі, як пішуць маскавіты. Цар вызваліў горад не толькі ад немцаў і габрэяў, але і ад палачанаў. Вялікая колькасць полацкіх баяраў, месячаў, жыхароў ваколіцаў былі пазбаўлены маёмасці ды угнаныя ў рабства. Колькасць палону лічыцца па-рознаму ад 15 да 60 тысячаў. Пішуць, частку палонных пасля тупа прадалі. Каталікоў і пратэстантаў нібыта легальна, ну такія часы, а праваслаўных нелегальна, бо не можна прадаваць аднаверцаў. Прадалі ў рабства, напрыклад, у Персію. Дарэчы, менавіта Іван Жахлівы распачаў маргіналізацыю калыскі нашай дзяржаўнасці і культуры, то бок Полацка. І агулам знішчыў да халерышча гарадскога насельніцтва, што адгукалася яшчэ шмат стагоддзяў. Але вось яшчэ адзін красамоўны эпізод. У Полацку дагэтуль існуе абарончы вал Івана Грознага. Яго палачан насыпалі уласнаручна на працягу некалькіх гадоў у 1560-х. Ну, зразумела, па загадзе таго самага цара Івана Жахлівага. Даўжыня 600 метраў, вышыня 10 метраў. Агулам атрымоўваецца 230 тысячаў квадратных метраў зямлі. І ўсё гэта ручкамі. Пра далейшы лёс палачанаў наёмнік Штаден пісаў. Бедны люд замерзаў і паміраў з голаду. Месячы разам з жонкамі і дзецьмі былі разведзеныя па некалькіх гарадах рускай землі. Намеснік давойна быў адвезены ў Маскву ў турму, але праз некалькі год ён быў дадзены на размен супраць аднаго рускага князя. Тады ён адкапаў цела сваёй жонкі, пахаванай на нямецкіх могілках у наліўках за горадам, ды звёз з сабою ў польскую землю. Ну і гісторыя пра коўшык. Рускія вызвалілі Полацак не толькі ад людзей, але і ад багаццяў, якія гэтым людзям належалі. Усё золата, срэбра, каштоўнасці разграбленыя. З часткі золата палачану Іван Жахлівы загадаў адліць сабе залаты коўш, каб піць з яго, ну бухаць. Паказваем вам яго зараз на экране фота. Вельмі ўражвае. Пасля гэты коўш доўга яшчэ ляжаў у Крамлі без усялякага ўжытку, пакуль Пётр I не падарыў яго Аўгусту Моцнаму, свайму сябру, сабутыльніку і каралю Рэчы Паспалітай. Зараз ён не кароль Рэчы Паспалітай, а коўшык захоўваецца ў Дрэздане ў музеі. Сраны залаты коўш, як канцэнтраваныя ў адным прадмеце боль і пакуты нашых продкаў.
Базава, Іван Грозны, адкуль ён такі узяўся? Іван жахлівы. На пачатку 16 стагоддзя Масковіяй кіраваў Васіль III. Яго жонка доўга не магла нарадзіць сына. Ну і тут па легендзе юродзівы падказаў жанчыне, што тая ўсё ж народзіць чалавека шырокага ума. У жнівеньскую ноч 1530-го па легендзе яшчэ і бура бушавала, на свет і з'явіўся Іван. У 3 гады ён застаўся без таты, у 8 без маці, у 15 баяры на яго вачах расправіліся з мацінай раднёй. Дзіцёнак сядзеў на троне, зразумела, намінальна. За яго кіравалі розныя там баярскія групоўкі, вырашалі свае справы, ну і кралі казну. Гэтай версіі часта тлумачаць, чаму ж Іван такі вырас і чаму з дзяцінства мучыў кошак і сабачак. Кажуць, што гэта відавочнае спрашчэнне. Заходні кірунак і древняя адчызна, якой пасля назвалі Полацак, на пачатку Івана Жахлівага зусім не цікавілі. Ну вот ад слова зусім. Цікавіла Казань, там казанскае ханства, багацце, Волга, выхад на Каспій, гандаль, бізнес і поспех. Паходаў на Казань сапраўды было шмат. Усё ніяк не маглі яе заваяваць, але ўрэшце здабылі ў 1552 годзе. Праўда, у 1556 у Казані адбылося паўстанне. Татары выразалі ўсіх маскалёў. Іван Грозны тут паказвае сваю сутнасць. Карная экспедыцыя, усіх мужикоў пазабівалі пагалоўна. Адсюль, кажуць, і вырас сірата казанская, бо куча дзяцей засталіся адныя. Іван ваюе з Нагайскай Ардой, сібірскім ханам, але галоўнае для яго было цалкам авалодаць волжскім гандлёвым шляхам. Для гандлю з Іранам, Індыяй, Кітаем яму было важна адкрыць для сябе шляхі ў Сібір, на паўднёвы Урал. Далей была авантура з выхадам на Балтыку. Хацеў, зразумела, зрабіць тое самае, як з выхадам на Каспія. Атрымалася ў выніку Лівонская вайна, якая выматала ўсю ягоную дзяржаву і з'ела ўсе рэсурсы. Тым часам унутры краіны цар ужо запусціў машыну тэрора. Калі ў нейкі момант да Масквы падышлі войскі крымскага хана, да ўлад Гірэя, горад проста не было каму бараніць. Цар закрыўся сабе спакойніка за сценамі Александраўскай слабады, вельмі добра ўзмоцненай рэзідэнцыі, а татары спалілі ўсю Маскву. Натуральны такі дзед у бункеры, гістарычная рыфма. У тых палітычных умовах мега важнай тэмай былі нашчадкі, бо калі род перарываецца, надыходзіць смута і грамадзянская вайна, якая, канешне, нікому не пасміхаецца. Аднаго свайго сына ён па кананічнай версіі цюкнуў металічным посахам па галаве. Той узяў ды і памёр. А перад гэтым, кажуць, збіў посахам сынаву жонку, ды так, што у жанчыны здарыўся выкідыш. Застаўся другі сын, Фёдор, які, праўда, быў у душках, цытую, слаб умом. Той памёр ужо пасля Жахлівага. Ну і тады пачалася смута, але гэта асобная тэма не сёння. Сам Іван Грозны памёр у 1584 годзе, сеў гуляць у шахматы і залез на зову гудбай. Пакінуў пасля сябе абескроўленую дзяржаву на парозе грамадзянскай вайны. Вось, уласна, яго палітычная біяграфія. Ёсць думка, што гэта натуральны рэцэпт, як прасраць Расію. У Івана Грознага было шмат жон, 6, 7 ці 8 розныя дадзеныя. У кожным выпадку больш, чым дапускае канон праваслаўнай царквы. Там максімум 3 шлюбы. Ну, вось такія квоты. Першы раз ажаніўся ў 16. Гэты саюз быў, прынамсі, працяглым, ажно 13 гадоў. Другі шлюб трымаўся 8 гадоў, а нашчадкаў усё не было і не было. Таму адбылася нейкая дзіч. Гэта называецца, зноў ж такі, у дужках, смотр нявестаў. На Масковіі правялі попіс нявестаў, ясна, што добрага паходжання, якія маглі б у тэорыі спадабацца гэтаму чуваку. Усіх іх затарабанілі ў царскую рэзідэнцыю, і агулам атрымалася 2000 дзяўчат. Пытанне важнае, што там адбывалася? Мы, канешне, на 100% не можам сказаць. Але ёсць адчуванне, ну і шмат гісторыкаў сходзіцца ў гэтай кропцы, што гэта было нешта па стылістыцы вельмі падобнае да порнафільмаў Пазаліні. Цар спрабаваў, так бы мовіць, дзяўчат, распранаў, аглядаў, нейкія замежныя лекары глядзелі іх фізіялогію і нават бадалі там, глядзелі аналізы мачы. Дзяўчат, якіх цар ужо нібыта паспрабаваў, ён аддаваў сваім слугам-апрычнікам. Ну, то бок, натуральна нейкае пекла. Пад канец жыцця Іван Грозны прызнаваўся англійскаму амбасадару Джэрому Гарсею, што яго асабісты рахунак 1000 нявінніцаў. Дарэчы, ёсць меркаванне пра гомасексуалізм Івана. Па тыпу, меў ён любімца апрычніка Фёдора Басманага. Пагугліце, адразу ўсё і выдае. Таму хадзілі чуткі пра садамію цара. У кожным выпадку ідэйным, так бы мовіць, гомасексуалам ён не з'яўляўся. Адкрыта гэта не паказваў, а ў паходах яго суправаджаў гарэм з наложніцамі. Шматлікія жонкі цара чамусьці не задавальнялі. Іх запакоўвалі ў манастыры, лічы
па сутнасці ў турму. Але і гэта не ўсё, бо, кажуць, жахлівы меў план развесціся і ажаніцца за англійскай прынцэсай Мары Гасцінгс. Для гэтага скіраваў паслоў да каралевы Елізаветы. Ну, не той, якой мы ведаем, а той папярэдняй. З Елізаветай, праўда, ён перапісваўся, але неяк складана. І нават мацюкі пісаў у лістах, і нешта ў іх не атрымалася. Карацей, цікавы чалавек. А з ангельскай невестай нічога не атрымалася ў выніку, бо чалавек элементарна памёр. Што мы ўсё пра дрэннае? Давайце нешта добрае. Пра, напрыклад, унёсак Івана Грознага, жахлівага, напрыклад, у юрыспрудэнцыю. Глядзіце, гэта гісторыя пра судзебнік Івана Грознага. Дата 1550 год. Правы, нібыта прававы дакумент. Пішуць, быў прагрэсіўны, забараніў у якасці метада рашэння спрэчак панажоўшчыну паміж бакамі канфлікту. Ну, гучыць добра. Гэта важна, бо з гэтага часу манаполія на гвалт перамясцілася ўжо чыста ў рукі дзяржавы, то бок царскія рукі. Адчуваеце нешта знаёмае? При Іване Грозным з'явіўся панятак государственное преступление, то бок палітычнае злачынства. Адчуваеце нешта знаёмае? При ім жа з'явіўся палітычны сыск, палітычная паліцыя, то бок. Таксама разброены приказ, то бок крымінальная міліцыя. Яго галоўная зброя для навядзення законнасці, так бы мовіць, гэта апрычнена, лічы дзяржаву ў дзяржаве, такі правобраз НКВД. Нешта сярэдняе паміж асабістай аховай цара і палітычнай спецслужбай. Апрычнікі тыя не займаліся вайной, але каралі бяззбройных людзей, палілі двары, сядзібы, а часам былі для цара нават скамарохамі, каб весялей яму жылося. Іх сімвалам стала сабачая галава, прывязаная да сядла коня, і метла. Тыпу, верны як сабакі, а весь бруд вымецем. Нешта знаёмае, правда? Адчуваеце нешта, да? Менавіта пры Іване Грозным смяротная кара стала адным з самых папулярных відаў пакарання. Для параўнання, раней смерцю каралі за трэці крадзеж, пасля ўжо адразу за першы. Катаванні сталі не толькі метадам выяўлення фактаў, але і самадастатковым пакараннем. Вось распрос пад дыбай. Чалавека падвешвалі на дыбу за рукі, і далей білі, пяклі агнём і ўсё такое. Тады ж з'явіўся выраз «подлинная правда». Чалавека, каб зазнаўся, білі прасмольным клутом подлинником. И далее по списе. Выразы «в ногах правды нет». Выявить подноготную. Усё про катаванне и покаранне. Унёсак Ивана Васильевича у рускую филологию и фольклор. Не цяжка здагадацца, што паднаготная гэта нешта пра пазногці і зусім не пра манікюр ці педикюр і пра нешта прыемнае і гігіенічнае. Яшчэ было папулярным резанне носов. Гэта выдаленне крылаў носу гарачымі ці халоднымі абцугамі. А яшчэ саджэнне на кол. Асаблівым мастацтвам у выкананні ката лічылася здольнасць падчас насаджвання кала не крануць жыццёва важныя ўнутраныя органы, каб чалавек яшчэ жыў у такім вось становішчы. Можна сказаць, у Европе ці у ВКЛ вашим любимым таксама ж былі жорсткія законы і пакаранні. Але, па-першае, у нас былі законы, а не беззаконне. А у ВКЛ судовыя цяжбы часам цягнуліся доўгія гады, бо розныя там інстанцыі і працэдуры, як пазней гэта адбывалася ў ЗША, пакуль Трамп не прыйшоў. Карацей, па-другое, Іван Грозны асабіста прымаў удзел у выбару віду казні і яго рэалізацыі. То бок, можна зрабіць меркаванне, ёсць адчуванне, прынамсі, такое, што чалавек проста атрымоўваў ад гэтага ўсяго кайф. І меў багатую фантазію, дарэчы. Напрыклад, абліваць ахвяру папераменна ледзяной вадой і кіпенем. Падазроных у здрадзе Іван Грозны варыў у катлах. Тапіць у рэчцы як від масавай казні. Гэта таксама ягоная прыдумка. Напрыклад, у 1570 годзе так зрабіў ён з наўгародскімі баярамі, а пазней з жонкамі ўжо пакараных смерцю маскоўскіх баяраў. Вядома, казнь галавы пасольскага прыказа. Кіраўнік МЗС, галоўны дыпламат, на той час. Звалі яго Іван Віскаваты. Зараз будзе нешта, як у Гая Рычы ў «Джентльменах». Карацей, гэтага Івана абвінавацілі ў змове з ВКЛ і Турцыі. Прывязалі, а блізкія да цара людзі адразалі з жывога чалавека кожны па кавалку мяса. Іван Рэўтаў адрэзал кавалак, пасля чаго кіраўнік МЗС узяў і памёр. Цар паглядзеў на гэта на ўсё і падумаў, што Рэўтаў так зрабіў спецыяльна, каб аблегчыць пакуты палоннаму. Таму яго, Рэўтава, таксама прыгаварылі да смерці. Чалавеку, праўда, пашчасціла, памёр ён у выніку ад чумы і не дажыў да той казні. І так, шчыра, без канца. Вось яшчэ па поінтам. Прыбіванне цвіком да галавы шапкі чалавеку, які не паспеў яе зняць перад царом. Зашыванне наўгародскага епіскапа Леаніда ў мядзведжую шкуру, каб пасля травіць яго сабакамі. Сабакі яго, у прынцыпе, у выніку і разарвалі. Двараніна па прозвішчы Овцын па-руску, павесілі на бэльцы побач з аўцой, па тыпу смешна, Овцын і авца. Урэшце гісторыя з манахамі, якіх прывязалі да бочак з порахам і падарвалі, каб тыя былі бліжэй да анёлаў, да начальства.
Пікам апрычнага тэрору лічацца 1570-71 гады. Як у СССР гэта былі 37-38 гады. Усё гэта можна было б назваць чорным піарам. Тыпу, гэта ўсё прыдумалі замежныя дыпламаты і калектыўны захад, каб абалгаць праваслаўнага цара. Але сам цар пад канец жыцця пачаў замаўляць пачкамі, проста масава, заупакоеныя паніхіды па сваіх ахвярах. То бок, рассылаў па манастырах натуральна спісы тых, каго памятаў, баяраў ці блізкіх. З прыпіскай, маўляў, астатніх Бог і без яго ведае. У катэгорыю астатніх акурат і трапілі нашы суайчыннікі з Полацку, а таксама габрэі, немцы, жыхары Лівоніі, Новграда, Пскова, казанскія татары і так далей па доўгім спісе. Іх цар дакладна не памятаў. Адкуль манія пераследу, эмацыйныя арэлі, прыпадкі безумства, шаленства з гэтага і гэта все цемрашайства. Ёсць медыцынскае тлумачэнне. У Івана Жахлівага, згодна медыцынскім даследаванням, сучаснымі словамі быў позні сіфілітычны псіхоз. У парэзках цара, а таксама ягонага сыну пасля эксгумацыі ў 1963 годзе была выяўлена ртуць. Аналіз паказаў 1,3 мг, што ў шмат разоў перавышае норму. У 16 стагоддзі і да пачатку 20-го ртуць выкарыстоўвалі акурат, каб лекаваць той самы сіфіліс. Тая мае прыпальваючы і антысептычны эфект. Змены ў хрыбетніку цара, якія спісвалі на артроз, паводле медыкаў таксама пабочка сіфіліса. Ідзем далей. З 8 дзяцей цара дажылі да пубертатнага перыяду толькі 2, бо сіфіліс б'е і па гэтай сферы. Для пацыентаў з гэтай хваробай акурат характэрныя нематываваная агрэсія, сексуальныя дэвіяцыі, разгульнасць, раздражнёнасць, розныя маніі пераследу, бяссонніца, просты трэмар і пачуццё небяспекі. Усё, як апісваюць у цара. Ну і вось вынік праўлення. Фёдор, хворы сын хворага цара, памёр сваёй смерцю. Гэта быў апошні легітымны нашчадак Рурыка ў маскоўскім Крамлі. Калі ўсё так, калі гэта сапраўды адпавядае праўдзе, як кажуць медыкі, то Рурыкавічы на Масковіі вывеліся ад сіфілісу. Атрымліваецца абсалютна бесслаўны канец. Канешне, пра Івана Васильевича можна яшчэ шмат цікавага расказаць. Яго, канешне, можна памягчаць ягоны вобраз усялякім кіно па тыпу Іван Васильевич мяняе прафесію. Ён пры гэтым сапраўды любіў кнігі. Ёсць легенда пра яго бібліятэку, якую, правда, шукаюць ужо 400 гадоў і ўсё ніяк не могуць знайсці. Ён сапраўды быў пабожным чалавекам у плане рэлігійнага культа. Нават палац апрычнікаў з пытачнай і казематамі, адкуль ліліся натуральна рэкі крыві ў Яўзу і Маскву-раку, быў збудаваны паводле біблійнага апісання з кнігі прарока Иезекииля. Гляди, вот он, новый святый град Иерусалим, украшенный как невеста для мужа своего, опричный дворец. Іван Грозны спяваў у царкоўным хоры, ведаў малітвы, ведаў нават грэцкую мову. Дарэчы, не любіў рускіх, таму запрашаў да сябе немцаў, італьянцаў, а ангельскі пасол Флетчер запомніў такі эпізод. Іван Грозны кажа яму: «Рускія, усе мае, воры». А то яму па тыпу: «Ну вы ж цар, бацькавіч, таксама рускія». На што цар адказаў яму: «Я не рускія, продкі мае германцы». Пасля сябе Іван Грозны пакінуў не краіну, а нейкі трындзец. Песцовыя кнігі 1580-х кажуць пра скарачэнне пахатных земляў, пра тое, што людзі ў некаторых мясцовасцях вымерлі ці проста разбегліся. Будзённае тлумачэнне, чаму тэрыторыі пустыя. Апрычнікі замучылі жывот, паграбілі, двор сажглі. Гарады пераўтварыліся ў правінцыю, бо адтуль прымусам перасялялі людзей у Маскву. Ваяваць урэшце ніхто ўжо не хацеў. У канцы 1570-х дваранаў білі кнутамі натуральна, каб прымусіць іх ісці на вайну. Але самае галоўнае не гэта. Лёгка сказаць, што чалавек быў хворы, таму натварыў дзелоў. Але гэта стыль кіравання, які стаў базавым на Расіі. Хворы стыль кіраўніка раўно хворая палітычная культура, раўно хворая краіна. Што маецца на ўвазе? Беззаконне, неабароненасць нікога перад царом. Ані тытул, ані заслугі, усё пофіг, усе халопы. Трымаць народ у эмацыйных арэлях, пакараць, памілаваць, узнагародзіць, адрэзаць галаву, памаліцца, напіцца, зарабіць грошы, усё праматаць.
немаверныя сацыяльныя ліфты, калі апрычнік круцей за баярына, бо ён пры цары. Сацыяльны ліфт гэта не вынік упартай працы ці адукацыі, а тупа выпадковасць, рандом свяшчэнны. Тэма таго, каб ненавідзець захад, але цягнуць адтуль спецоў і тэхналогіі. Фанатычная пабожнасць паралельна з натуральным людажэрствам. Урэшце, тэма жыць сённяшнім днём, бо заўтра нічога цябе добрага не чакае. Вось гэты кашмар стаў стылем, ментальнасцю. У гэтым магчыма разгадка, чаму Івана Грознага любяць, шануюць і нават спрабуюць дагэтуль зрабіць святым. Два ягоных сына, Дмітрый і Фёдор, ужо і так святыя. Давайце, кажуць, і бацьку іхнага пакетам возьмем. Там цэлыя баталіі ў іхнай праваслаўнай царкве. Дарэчы, у спісе довадаў, чаму Івана Грознага варта прызнаць святым, самым першым гучыць наступны. Праваслаўны цар свят сам па сябе. Неяк так. Дзякую вам вялікі за прагляд. Калі вам падабаецца наша праца, наш прадукт, наша культура, з якой мы гэта робім, можаце далучыцца да каманды супорцераў. Мы будзем вельмі і вельмі ўдзячны. Калі ласка, памятайце, малой дапамогі не існуе. Усялякая дапамога важная, і мы ўдзячны вам усім. Ну і галоўнае, давайце беларусець разам.